Адкрыццё 9-га міжнароднага тэатральнага фестывалю юнацкіх і маладзёжных аматарскіх тэатраў «Паралельныя сусветы» ў Баранавічах атрымалася сапраўды эфектным. Байкеры са сцягамі 6 краін-удзельніц, жывы карыдор з тэатраў удзельнікаў і нават сапраўдная чырвоная дарожка для дэфіле рэжысёраў, якіх сустракалі бурнымі апладысментамі. Фестиваль 9-й, и поэтому мы решили сделать его в морской тематике, поскольку нас ожидает 9-й вал эмоций, 9-й вал хорошего настроения, 9-й вал творческих людей, 9-й вал находок. Мы старались, конечно, отобрать наиболее яркие, наиболее интересные. Надеемся, что каждый найдет себе по вкусу работу, которая ему понравится. Сёлета на фестываль «Паралельныя сусветы» паступіла больш за паўсотні заявак, з якіх выбралі 17 лепшых. Акрамя беларускіх, юнацкіх і маладзёжных тэатраў сюды з'ехаліся прадстаўнікі Расіі, Украіны, Германіі, Латвіі і Эстоніі. Снова полный зал, горящий глаз. Сцена порождает волшебство. Сердце распахнули без остатка на показ. Мы сегодня все до одного. У склад журы ўвайшлі прызнаныя дзеячы мастацтваў, акцёры і рэжысёры, якія адзначаюць нязменна высокі ўзровень прадстаўленых работ. Дарэчы, упершыню праграма была падзелена на маладзёжную і юнацкую. Што тычыцца тэматыкі, сёлета на фестывалі шмат дакументалістыкі, пластычных спектакляў і часцей за іншае ўзнімаюцца праблемы дзяцей і падлеткаў. На фестиваль «Параллельные миры» в этом году мы приехали в 7-й раз со спектаклем «Ой», режиссер Юлия Ерусова. Это клоунада. Спектакль на тему знакомую и, в принципе, понятную каждому тему школы. И то, что показывают ребятам, показывали как немецкому зрителю, так и русскоговорящему. И к моему просто восторгу полному действительно понимал любой человек, вне зависимости от языка. Привезли мы сюда очень интересный спектакль, моноспектакль по пьесе Алены Чубаровой, называется «Калидор», так, как говорят дети это слово. Спектакль о том, что взрослым надо быть очень осторожными в своих оценках детских поступков, потому что иногда эти незначительные слова, какие-то брошенные вскользь между своими какими-то проблемами, очень ранят ребенка, и эта рана остается на всю жизнь. Як кажуць удзельнікі паралельных сусветаў, няхай у матэматыцы паралельныя ніколі не перасекаюцца, у творчасці свае законы. Тэатры, якія існавалі паасобку, атрымалі каштоўную магчымасць плённа ўзаемадзейнічаць, абменьвацца вопытам і ідэямі, разам тварыць і натхняць. Алена Раку, Дзіяна Мішчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».